Улады ў рэгіёнах сотнямі закупляюць бронекамізэлькі. Старт перадвыбарчай кампаніі ў каардынацыйную раду ды верагодны адыход амерыканскага кантынгенту НАТО з заходняй Еўропы. Пра гэтыя ды іншыя падзеі чацвярга 9 красавіка распавяду ў кароткім выданні навінаў. Вітаю! Беларускія райвыканкамы пачалі маштабныя закупы вайсковай амуніцыі. Тэндары на сотні бронекамізэлек з'явіліся адразу ў некалькіх рэгіёнах краіны. Усе закупы фінансуюцца з мясцовых бюджэтаў. Столінскі выканкам ужо набыў больш за 400 камізэлек у вайсковым камуфляжы. Гэты рыштунак мусіць абараніць ад стрэлу з пісталета або ўдару нажом. Да таго ж мае ўзмоцненыя ўстаўкі, здольныя затрымаць кулю з аўтамата. На закупы выдаткавалі каля 640 тысяч рублёў. Калі раней такія закупы былі адзінкавымі, то цяпер лік ідзе на тысячы штук па ўсёй краіне. Пашыраецца і геаграфія. Бярозаўскі раён шукае адразу 800 бронекамізэлек больш чым на 1 000 000 рублёў. Глыбоцкі райвыканкам замовіў амаль 500 штук. Аператоры МТС і Лайф абвясцілі запуск сеткі 5G у Беларусі. Высокахуткасны мабільны інтэрнэт з'явіцца ў вялікіх населеных пунктах. На першым этапе ва ўсіх абласных цэнтрах, акрамя горадні, але і там вядуцца падрыхтоўчыя працы. Каб скарыстацца гэтай паслугай, неабходна мець мабільны тэлефон, здольны падтрымліваць такі тып сувязі. Раней дзеянне 5G тэставалі ў нацыянальным аэрапорце, у індустрыйным парку Вялікі камень і на станцыях метро. У адным з менскіх дзіцячых садкоў замест начной цішыні панаваў хаос. Невядомы мужчына незаконна пранік у будынак і ўчыніў там сапраўдны пагром, разбурыўшы маёмасць установы. На месца здарэння неадкладна выехалі крыміналісты. Галоўнай зачэпкай для следства сталі пакінутыя сляды абутку. Пакуль эксперты здымалі адбіткі, аператыўнікі ўжо працавалі над пошукам падазраванага. Вынік не прымусіў сябе чакаць. Па гарачых слядах затрымалі 28-гадовага Мінчука. Раней судзімы мужчына ў момант затрымання быў у стане наркатычнага ап'янення, што, верагодна, і стала прычынаю неадэкватных паводзінаў. Цяпер начному госцю пагражае крымінальная адказнасць. Выбары ў каардынацыйную раду адбудуцца праз адмысловую аплікацыю, якую трэба будзе спампаваць. Пра гэта напярэдадні ў эфіры спецыяльнага выдання распавёў кіраўнік платформы «Тры сланы» Павел Либер. Три слоны в данном случае будут информационной платформой, но сама платформа голосования, как и раньше, будет отдельным мобильным приложением, которое нужно будет скачать, пройти там процедуру проверки личности и, соответственно, проголосовать. Поэтому с точки зрения опыта по сравнению с тем, что было 2 года назад, ничего кардинально не меняется. Просто 2 года назад был отдельный сайт, который рассказывал про выборы, а сейчас этим сайтом станет платформа «Три слоны», которая будет рассказывать про выборы, про списки, про их программы. И оттуда потом информация уже автоматически перенесется в саму платформу для голосования. Выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання пройдуць з 11 па 17 траўня. Сёлета выбарчая камісія зарэгістравала 9 спісаў. Белсат ладзіць адмысловы праект, які асвятляе выбарчую кампанію. Гэтак кожную сераду пасля аб'ектыву і аж да выбараў мы будзем запрашаць у студыю кандыдатаў. Яны змогуць не толькі прадставіць свае праграмы, але і падыскутаваць між сабой у жывым тэлеэфіры. Зніжэнне цікавасці да каардынацыйнай рады звязанае не толькі са скандаламі, але і з агульным спадам палітычнай актыўнасці грамадства. Пра гэта напярэдадні ў адмысловым выданні студыі заявіў палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Мы знаходзімся ў сітуацыі такога трэнда на дэпалітызацыю нават тых людзей, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, на дэпалітызацыю актыўнасці. Все менш любые, скажем, акцыі, палітычныя дзеянні прыцягваюць увагу людзей, все менш на іх прыходзіць, і гэта дастаткова аб'ектыўна. Паколькі, прайшло ўжо 5,5 гадоў з моманту жніўня 2020 года, тыя людзі, якія ўзняліся на той хвалі, яны многія ўжо стаміліся, это ўвогуле немагчыма, грамадства не можа весь час быць на такім узбуджэнні. То, што зараз ідзе зніжэнне этой актыўнасці, гэта дастаткова натуральна. Я в адным з эфіраў гаварыла это яшчэ ў 2021 годзе, што гэта будзе, што рэйтынг, там умоўны рэйтынг Ціхановскай будзе зніжацца, будзе з'яўляцца больш ворагаў, незалежна ад таго, што б яна не рабіла. А тое самае тычыцца і каардынацыйнай рады. ЗША могуць забраць свае войскі з тых краінаў НАТО, што адмовіліся паспрыяць у вайне супраць Ірану і перакінуць іх у дзяржавы ўсходняга флангу альянсу. У прыватнасці, Злучаныя Штаты разглядаюць рэлакацыю сваіх вайскоўцаў з Іспаніі і Нямецчыны ў Літву, Польшчу, Румынію і Грэцыю.
Пра гэта піша выданне Wall Street Journal. Тым часам прэс-сакратарка Белага дому Кэролайн Левіт анансавала, што Дональд Трамп меўся ўзняць пытанне выхаду ЗША з НАТО падчас сустрэчы з генсакратаром Альянсу Маркам Рутэ. У мяне ёсць наўпроставая цытата прэзідэнта Злучаных Штатаў наконт НАТО, і я падзялюся ёй з вамі ўсімі. Іх выпрабавалі, і яны праваліліся. Я хацела б дадаць, што вельмі сумна, што НАТО адвярнулася ад амерыканскага народу цягам апошніх 6 тыдняў, калі менавіта амерыканскі народ фінансаваў іх абарону. Тым часам замірэнне ў Іране выглядае няпэўным. Гэтак Тэхеран, нягледзячы на спыненне амерыканцамі баявых дзеянняў, адмовіўся разблакаваць Хурмузскую пратоку. Рэжым аятолаў патрабуе, каб Ізраіль спыніў ваенную аперацыю супраць Хізбулы, іранскага хаўрусніка ў Ліване. Электрасамакаты ды ровары для менчукоў – гэта зручна, але часам небяспечна. Каб паездкі па горадзе не ператварыліся ў праблемы для пешаходаў, улады разам з ДАІ ўводзяць новыя правілы для кікшэрынгу. Баланс паміж бізнесам і бяспекай шукалі на паседжанні ў Менгар-выканкаме. Галоўнае новаўвядзенне – пашырэнне забароненых зонаў. Цяпер праехаць на самакаце не атрымаецца па тэрыторыях больніцаў ды установаў адукацыі. Пад абмежаванні трапілі і вузкія вуліцы ў цэнтры – Камсамольская, Кірова, Карла Маркса. Змены закрануць і паркоўку. Цэнтральныя часткі праспектаў Незалежнасці і Пераможцаў вызваляць ад нагрувашвання самакатаў. Гэта спросціць працу камунальным службам і вызваліць ходнікі. Зрэшты, паркоўка застанецца ў крокавай даступнасці. Завяршыць паездку без штрафу можна будзе на суседніх вуліцах. Відэа, якое расчуліць многіх. У Дзяржынску працаўнікі МНС выратавалі нованароджаных кацянятаў, якія захраслі ў вузкай шчыліне між сцяной і падлогай. Ратавальнікаў выклікала ўсхваляваная жанчына. Гаспадыня хвалявалася за лёс малых кацянятаў, якія апынуліся ў цяжкадаступным месцы ў ванным пакоі. Як адзначылі ў МНС, для іх важнае кожнае жыццё. Паэзія, якую зручна пакласці ў кішэню і ўзяць з сабой у любое падарожжа. У Беластоку пачала жыццё новая беларуская кніжная серыя «Брукаванка». Галоўная яе цікавінка – фармат. Кнігі зручна ўзяць з сабой у вандроўку ці проста на шпацыр. Заснавальнік серыі, пісьменнік і крытык Алесь Аркуш адзначае, гэта не проста кнігі, а спроба падвесці вынік паэтычнага шляху Беларусі ад разняволеных 90-х да пераломнага 2020 года. Першыя зборнікі вершаў Алеся Аркуша і Янкі Лайкова ўжо чакаюць чытачоў. Пагартаць навінкі можна будзе на беластоцкім кніжным кірмашы, які пройдзе з 17 па 19 красавіка. На гэтым заканчваем нашае выданне. Падрабязнасці ўсіх галоўных падзеяў дня ў вечаровых эфірах аб'ектыву і студыі Белсат а 7 гадзіне вечара. Вашыя лайкі і каментары пад гэтым выпускам – гэта рэальная дапамога ў барацьбе з прапагандай. Але заўсёды памятайце пра сваю лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.